тишині псалтир читала, з Архангелом Божим розмовляла тая Панна. Марії в Назареті дом, туди прибив заблокав гость, і перед дівою кланявся Божий посланець Габріель. Привітана будь, праз анёла просить Бог, Маті усатий стань, на землі йому дай дом. Привітана будь, праз анёла просить Бог, Маті Єзуса ти стань, на землі йому дай дом. Марія чула серцем всім, що воля Пана сповнится, і на землю через яє прийшов Збавитель Божий Син. Привітана будь, праз анёла просить Бог, Маті Єзуса ти стань, на землі йому дай дом. Привітана будь, праз анёла просить Бог, Маті Єзуса ти стань, на землі йому дай дом. От тих часов так сталося, маленьким Пан приходить в світ, і праз Марію у життя Твоє Пан прагне знов прийти. Привітана будь, праз анёла просить Бог, Маті Єзуса ти стань, на землі йому дай дом. Привітана будь, праз анёла просить Бог, Маті Єзуса ти стань, на землі йому дай дом. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Радуйтеся заўсёды ў Пану, яшчэ раз кажу, радуйтеся, Пан блізка. Гэтымі словамі антыфоны на ўваход, дарагія браты і сёстры, распачынаем вігілійную святую імшу трэцяй нядзелі Адвенту. Трэця нядзеля Адвенту, нядзеля радасці. Сапраўднай Божай радасці, якая сёння напаўняе нашыя сэрцы. Радасць вынікае з таго, што паступова мы набліжаемся да свята Божага нараджэння і верым, што сам Бог прыйдзе ў хвале, каб нас збавіць. Эўхарыстыя – гэта найвялікшы цуд прысутнасці Бога сярод нас, калі мы яднаемся з ім у святой камуніі. Таму так важна для кожнага прысутнага на святой імшы даверыцца свайму збаўцу. Падчас гэтай святой імшы малюся за памерлую Тэрэсу Падыхайскую 30-й дзень ад яе смерці, просячы добрага Бога аб ласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным для памерлай.
каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі і недасканаласці. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Боже, Ти бачиш, з якою вірою народ Твой чекає свята народження Пана. Дапамажи нам падрыхтаваць нашыя сэрцы, каб мы з радасцю і з хваляваннем святкавалі таямніцу нашага збаўлення праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читание книги пророка Исаия. «Узрадуется пустыня и сухая земля, и степь узвеселится и зацвете, як шафран, будя прихоже цвести, и тешиться, и радоваться будя, и спевать, и слава Либаву буде дадена ему, гонор Кармелю и Сарону, яны убачаць славу Пана, велич нашага Бога. Узмацуйте слабыя руки, узмацніце дрожачыя колени и скажите малодушным: будьте отважными, не бойтеся. Вось Бог ваш, помства прыйдзе, отплата Божия, Ён сам прыходзе избавить вас. Тады вочы слепых будут бачыць, и вушы глухих открыецца. Тады кульгавы, як олень, подскочыць, и язык немых ускликне радостно. Выбавленное Паном вернутся, и прыйдзе на Сион с радостным спевом, и вечная радость открые их головы. Веселитесь, и радость наполнить их, и журба, и стогмы зникнуть. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Прийди, о Пане, каб усіх нас збавить. Прийди, о Пане, каб усіх нас збавить. Бог навеки захов. Но до прыстя Пана доўга церпіць вы. Умацуйце ваше серце, каб не быць асуджаным, якія прамаўлялі ад імя Божия. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Які падрыхтуе табе дарогу. Паважаны, гэтыя словы і сведчанні самога збаўцы пацвярджаюць той факт, што ў гісторыі чалавецтва, у гісторыі збаўлення Бог заўсёды выбірае сабе людзей, якім вызначае асаблівае заданне. Адным з такіх людзей з вялікай літары без сумніву з'яўляецца Ян Хрысціцель. Яму Бог дае асаблівае заданне. Ён з'яўляецца тым, хто срэдна рыхтуе народ да прыходу Месіі, Божага Сына. І таму Ян Хрысціцель быў з самага пачатку даволі незвычайнай асобай. Аднак гэта зусім не азначала, што ён быў кімсьці незвычайным. Нават калі прыгадаць тыя моманты, калі ён быў яшчэ ва ўлоне святой Эльжбеты, ці ад моманту яго нараджэння, калі здзяйсняліся
дзіўныя рэчы і цуды. Не столькі гэтыя цуды сведчылі аб яго незвычайнасці, і нават не тое, што праз нейкі час ён вёў жыццё пустэльніка. Яго веліч заключалася хутчэй за ўсё ва ўсведамленні свайго задання, якое яму даручыў Бог, і на дасканалай вернасці гэтаму заданню. Вось у чым, можна сказаць, заключаецца веліч гэтай асобы Яна Хрысціцеля. Феномен незвычайнасці яго асобы – гэта вернасць Божаму Слову, якому Ян Хрысціцель да канца служыў, за якое таксама аддаў сваё жыццё. І нават не так важна, што ён звяртаў увагу вяльможаў і моцных гэтага свету, але тое, што, спаткаўшы Езуса, змог распазнаць у ім Бога, змог распазнаць таго, хто спасланы Айцом, прыходзіць у свет дзеля збаўлення чалавецтва. І спазнаўшы яго, змог падпарадкаваць Богу ўсё сваё жыццё. Будучы ў вязніцу, як сёння чуем, Ян пасылае сваіх вучняў, каб пераканацца ў тым, што Езус – гэта той адзіны Месія, аб якім сведчаць Пісанні, пра якога казалі таксама прарокі. І таму Ян пытаецца, ці ты той, які павінен прыйсці, ці нам чакаць іншага. А, напрыклад, давайце ўзгадаем той момант, калі Езус прыходзіць да Яна Хрысціцеля і просіць яго аб хросце. Ян усведамляе веліч Езуса і нават не адразу ўдзяляе хрост, паколькі не лічыць сябе годным здзейсніць гэты абрад над Езусам, які нават не патрабаваў хросту, але чыніць гэта Ян у імя праўды. Паважаныя, як жа сёння нам патрэбныя менавіта такія сведкі, сведкі слова, сведкі на ўзор Яна Хрысціцеля, такія адважныя, бескампрамісныя і перадусім верныя, якія выразна паказваюць нам сцежку Хрыста. Як жа нам патрэбны такія людзі, якія не пашкадуюць нават свайго жыцця аддаць за Хрыста. Сучасны свет, асабліва сёння, патрабуе менавіта такіх сведкаў, бо апошнім часам гэты свет стаў бясплодным і сухім. Можа, таму асабліва цяпер, у час адвенту, нам трэба браць прыклад з Яна Хрысціцеля. У гэты час чакання, адвентавага чакання, час чування і падрыхтоўкі да Божага нараджэння, да кожнага з нас прамаўляе Бог падобнымі словамі. Ты пойдзеш перада мною, каб падрыхтаваць мне дарогу у сучасным свеце, які зранены грахом. Бог ад кожнага з нас жадае сведчання, як жадаў яго ад Яна Хрысціцеля. Бо менавіта праз нас Бог хоча падрыхтаваць шлях да збаўлення ў сучасным свеце. Паважаны, адвент, які перажываем, чарговая нагода, каб мы яшчэ раз задумаліся аб нашым пакліканні да святасці, аб сэнсе нашага хрысціянскага жыцця, аб Божым валадарстве, якое мы будуем у сваім сэрцы, у нашых сем'ях, парафіі. А таксама варта задумацца над нашымі адносінамі да Божага Слова, якое праяўляецца і дзейнічае у нас і сярод нас, у нашым простым штодзённым жыцці. Варта, напэўна, кожнаму з нас усвядоміць, што менавіта я павінен быць верным сведкам Хрыста, а не трысціна, якая хістаецца на ветры. Езус, ставячы сёння ў цэнтр асобу Яна Хрысціцеля, хоча кожнаму з нас задаць некалькі пытанняў. Якая ў нас вера і ці жывём мы ёю кожны дзень? Ці імкнёмся да Божага валадарства, у якім нават найменшы будзе большым за Яна Хрысціцеля? Вось гэта парадаксальнае слова Езуса Хрыста. Ён узвышае Яна Хрысціцеля і разам з тым паказвае веліч Божага валадарства, а дакладней веліч тых, хто належыць да яго валадарства. Дарагія браты і сёстры, прыгожае сведчанне Езуса аб Яне Хрысціцелю, а таксама
яго адказ вучням Яна. Ідзіце, абвясціце Яну тое, што чуеце і бачыце. Сляпыя зноў бачаць, кульгавыя ходзяць, пракажоныя ачышчаюцца, і глухія чуюць. Памерлыя ўваскрасаюць, і убогім абвяшчаецца добрая навіна. Усё гэта без сумніву умацавала дух Яна Хрысціцеля. Напэўна, яго сэрца радавалася ад пачутага, бо сваю місію Ян дасканала выканаў. Няхай час адвентавага чакання, гэтай падрыхтоўкі паможа кожнаму з нас цёвую місію, місію вернага вучня Езуса Хрыста, сэрца якога напаўняецца радасцю чакання Отца ува мне. Амен. Веру адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі. Выслухай нас, Пане. Молімся у інтэнцыю Тэресу падгайскую 30-й дзень. Магутны, няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Дазволь нам, Пане, з адданым сэрцам складаць Табе нашу ахвяру, у якой спаўняецца эўхарыстычная таямніца, і дай, каб яна здзейсніла ў нас плён Твайго збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з Духом Твоим. Угору праз Христа Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці, з пакорою прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Хрыста, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаўскі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы:
Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвярум Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали його у любові, разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснули у надзеі на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага свету, і дозволь ім убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом, її обранником, со святыми апостолами і усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Бог так полюбил нас, что спаслал нам, як Збавителя Своего одинородного Сына. Тому осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навек. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Всім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленное, покликане на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Хлеб найтишейший,
сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай гостыі, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай гостыі, забяры маю цемру. Агарні мяне, каб як ты стаўся хлебам, агарні мяне, каб як ты стаўся хлебам, паблагаславі, як хлеб падзялі паміж тымі, хто прагне, паблагаславі, як хлеб падзялі паміж тымі, хто прагне. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай гостыі, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай гостыі, забяры маю цемру. Вітай, Єзу, збавца свету, ты прими наши спевы, молитвы, Божий Сыне. Христе, дать Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны, хвалы и подяки. О, аллилуйя! Вітай, Єзу, збавца свету, ты прими наши спевы, молитвы, Божий Сыне. Христе, дать Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны, хвалы и подяки. О, аллилуйя! Вітай, Єзу, збавца свету, ты прими наши спевы, молитвы, Божий Сыне. Христе, дать Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны, хвалы и подяки. О, аллилуйя! Молимся, просім Цябе, літасцівы Божа, каб моцай гэтага нябеснага пасілку мы былі ачышчаны ад заганаў і падрыхтаваныя да надыходзячых святаў праз Хрыста Пана нашага. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. У чацвер, пятніцу і суботу ў нашай парафіі адбудуцца адвентавыя рэкалекцыі. Святыя імшы ў гэтыя дні а гадзіне 7 раратняя святая мша, а гадзіне 9 і 19. У капліцах святыя імшы а гадзіне 12. У чацверах наведаем капліцу ў гародніках, у пятніцу ў Маствілішках, у суботу ў Палянах. Таксама будзе магчымасць скарыстаць сакраменту споведзі і святой камуніі для хворых з гэтых вёсак, якія не могуць прыйсці да касцёла паспавядацца.
Усіх сардэчна запрашаем прыняць удзел у рэкалекцыях, запрасіце таксама вашых блізкіх. Молімся таксама аб плённым перажыванні рэкалекцый для ўсёй нашай парафіі. Захвочваем таксама прыступіць у гэтыя дні да сакраменту споведзі. Спавядаць будзем падчас рарат да камуніі пасля з 8:30, а вечарам ад гадзіны 18. Захвочваем да ўдзелу ў рэкалекцыях на працягу 3 дзён. Як ужо было сказана, рараты ў нашым касцёле а гадзіне 7 з раніцы сардэчна запрашаем да перажывання часу адвенту разам з Маці Божай. У чацверг, як заўсёды, святая гадзіна ад 23:00 да поўначы. Падчас адвенту складковыя святыя імшы ў суботу аб здароўі за жывых адбываюцца а гадзіне 7 з раніцы. У наступную нядзелю святая імша а гадзіне 14. І святло усім заясніє. Аллилуйя, аллилуйя.